Вітаю гаспадарства, гэта Пек Свабоды. З вами Дмітрий Гурневич. Мы падсумоўваем галоўныя падзеі тыдня. Сёння ў нашай праграме. Навошта Тэртэль і Нарышкін сустракаліся ў Калінінградзе. Там прайшла сустрэча кіраўніцтва КДБ Беларусі і СВР Расіі. 11-17 траўня адбудуцца выбары ў каардынацыйную раду 4-го склікання. Навошта яна патрэбная і каму? Літоўскі даследчык назваў месца, дзе імаверна знаходзяцца парэшткі князя Вітаўта. Ці можна параўнаць гэта з выяўленнем парэшткаў Каліноўскага і хто Вітаўт у беларускай гісторыі? І мы пераходзім да першай тэмы. На фоне заяву Александра Лукашэнкі пра неабходнасць быць гатовымі да вайны і паведамленняў пра падрыхтоўчыя меры ўнутры Беларусі, у Калінінградзе адбылася сустрэча кіраўнікоў спецслужбаў Беларусі і Расіі Івана Тэртэля і Сергея Нарышкіна. Яе ўдзельнікі заявілі пра неабходнасць узмацнення каардынацыі супраць агрэсіўнай палітыкі захаду і прадухілення падрыўной дзейнасці. Што стаіць за гэтымі сігналамі, рэальныя пагрозы ці інфармацыйная стратэгія? Пра гэта я размаўляю з палітычным аглядальнікам Віталем Ціханковым. Прывітанне. Віталь. Дзень добры, дзень добры. Менавіта, Віталь, гэта руцінная каардынацыя, на твою думку, ці нейкі сігнал пра нешта большае? Ведаеце, все гэтыя тыдні, даводзіцца часам адказваць на такія пытанні. Хацелось бы тут трошкі падзяліць две тэмы. Адна, гэта тое, што Лукашенко гістарычна весь час сказаў пра злавейшая ў НАТО рука, як вядомай песні сказана. Ведаеце, гэта было з 90-х, гэта было і ў нулевыя. Быў невялікі перыяд так званай нармалізацыі адносінаў з Захадам, калі такія песні з ягоных вуснаў не гучалі. Але весь астатні час, агрэсія НАТО, агрэсіўны блок і гэтак далей, все гэта было мейнстрымам беларускай прапаганды і галоўнага прапагандыста, менавіта Александра Лукашэнкі. Гэта адна ремарка, каб проста ставіць у нейкі гістарычны кантэкст. Другая ремарка пра тое, што все-таки зараз мы маем кардынальна іншую стратэгічную сітуацыю з 22-го года, калі ідзе шырокамаштабная вайна Расіі супраць Украіны, і калі любая такая заява Лукашэнкі ці любых іншых беларускіх чыноўнікаў успрымаецца нашмат болей абвострана, я б сказаў, нервова. Канешне, ён апошнія тыдні загаварыў пра пагрозу зноў, пра то, што трэба рыхтавацца да вайны. Гэта непасрэдна так менавіта гучала з ягоных вуснаў. Памятаем на той нарадзе пару тыдняў таму, што мы жывем ваенны час. І людзі зноў пачынаюць, так сказаць, хвалявацца, што гэта азначае. На дадзены момант, калі казаць, абсалютна грунтуючыся на фактах, мы не бачым ніякіх, менавіта, рэальных прычынаў, факталагічных прычынаў падрыхтоўкі там Беларусі ці Расіі да вайны супраць і іншых краін, акрамя Украіны, супраць суседзяў Беларусі, супраць балтыйскіх краінаў там ці Польшчы. Гэта мы ўбачылі, калі было б нейкае перасоўванне войскаў, калі было б нейкае павелічэнне канцэнтрацыі тых жа дронаў і гэтак далей на памежнай тэрыторыі. Але ясна, што такія заявы, яны менавіта людзей вельмі хвалююць, непакояць. Моя, не то што версія, маё разважанне, што перш за ўсё гэтымі всялякімі заявамі пра што мы гатовы да вайны, нават там непасрэднымі дзеяннямі, там рознымі вучэннямі, которые, дарэчы, таксама праходзяць перыядычна. Нельга сказаць, што зараз яны праходзяць больш часта, чым это было раней, не кардынальна больш. Там праверка баяздольнасці, мы памятаем яшчэ задоўга да вайны, там бывалі і праверкі, і гэтыя так званыя партызаны заклікаліся, маецца на ўвазе тэрытарыяльная абарона і гэтак далей. Так все гэта больш пакуль рытарычна. Александр Лукашенко нават не павялічыў ваенны бюджэт Беларусі на 26 год. Гэта даволі істотная лічба, якая там прагучала, в тым ліку в інтэрв'ю Свабодзе нашага вядомага эканаміста Змітра Крука. Там ваенны бюджэт нават быў на некалькі мільёнаў, сотню мільёнаў беларускіх рублёў паменшаны. Ён сапраўды рост 23, 24, 25, на 26 год ён меншы. Так што сканцэнтрую ўсе свае развагі такім двумя высновамі. Першае, гэта перш за ўсё рыторыка. Факталагічных пакуль у нас нейкіх доказаў таго, што Беларусь рыхтуецца да вайны, няма. Але рыторыка это найперш для таго, каб паказаць Пуціну, як мне здаецца, глядзіце, мы рыхтуемся, мы тут робім, што можам, мы тут всіх заклікалі, мы тут проста войскі падымаем. Мы такія, нічога ад нас больш не патрабуем, мы і так робім, што можам. Паказаць Пуціну, што войска у нас боездольнае, што Беларусі, што яно гатовае на любыя подзвігі.
Ну, нельга не звярнуць увагу на тое, што сустрэча адбылася ў Калінінградзе. І гэта, натуральна, выклікае пэўную такую аналогію з словамі пра сувалкаўскі калідор. Прапагандысты кажуць пра тое, што вось, не дай Бог, там штосьці на нас там нападуць, мы там павінны, маю на ўвазе Беларусь з Расіяй, прарубіць калідор праз сувалкі, праз Польшчу, каб адрэзаць краіны Балтыі ад рэшты НАТО кантынентальнага. І ці тут гэта мае некае значэнне, што гэта все-таки ў Калінінградзе адбылося? Ну а што б змянілася, калі б это адбылося ў Варонежы? Ну, але чамусьці адбылося ў Калінінградзе? Ну, часом было в Калининграде, часом не. Я бы не давал такого значения. Ясно, ну, Калининград, территория России, это как бы на дадзены момент никто официально не аспрэчвае. Яны могут сустракацца ў любой, могли сустрэцца, ну, недзе, умоўно скажем, в Смаргоне, каля літоўскай мяжы, ну, каб вот трошки напружыць зноў-такі грамадства. Але, ну, все гэты, ведаеце, зараз размовы про Сувалскі калідор то давно годами ведуцца, чисто теоретычна, это самый вузкі перышэйк, вот, значит, его. Але калі людзі, ну, чытала сур'ёзныя аналітычныя военные агляды, калі людзі пачынаюць сур'ёзна аглядаць, ці магчыма яго рэальна то, што называецца перасекчы, перарубіць, ну там ні дарог няма, там лесы, там просто ну, не являецца магчымым, як яго можна перарубіць в сэнсе фізічна, вот, каб нейкія войскі агрэсара з тэрыторыі Беларусі з Калінінграда туды самкнуліся, там гэта ну, амаль немагчыма, з улікам таго, што все-таки ёсць літоўская армія, ёсць кантынгент нямецкі і іншых краінаў НАТО, які знаходзяцца на тэрыторыі Літвы. Его до 27 года яны збіраюцца павялічыць, і будзе 5 тысяч. Літоўская армія 23 тысячи. Карацей, гэта трошки з такіх са страшылак, вот менавіта наземнае перарыванне гэтага Сувалкаўскага калідору. Гэта реально такая дастаткова ну, складана выканальная страшылка. Але што зараз вот все абмяркоўваюць у гэтых колах военно-палітычных, гэта, ну, там одна аналітычная структура літоўская апублікавала сцэнар, так сказать, нападу России на Літву, як яны это будуць рабіць у 27 годзе, там бомбаванне, нават без наземнага ўмешання. Ну, тут таксама можна сказаць, сцэнар так выглядае з одного боку нібыта рэалістычна, яны будуць бомбіць там сейм і прэзідэнцкі палац, потым там будуць бомбіць всялякія тэхнічныя спосабы, каб не было магчымасці спыніць расійскія дроны і гэтак далей. Ну, але я на гэта скажу таксама, можа быць, пэўнай скептысам з іроніяй. Напрыклад, у савецкіх военачальнікаў, у генералаў, у іх кабінетах віселі мапы, где были там стрелочки червоные, як советские танковые армады завоевывают Берлин, Париж, и не просто стрелочки, такие планы были конкретно, ну, не Берлин, пробачьте, Берлин был ГДР, а там Бонн, умовно скажем, Амстердам, Париж, карацей, заходние столицы. И стрелочки-то гэтые были, але, ну, як бачым, ничего это не ажыццявілася. Раней атрымалася, что СССР развалился, а не яны захапілі Заходнюю Европу. Так что наявность таких планов, калі нейкая черговая сенсация, есть недзе нейкі план, нешта захапіць, ну, конечно, есть. И у Китая есть план захапіць Тайвань, там, и может быть, есть план захапіць там нейкие индийские территории, бо у них там весь час есть конфликты, у Индии с Пакистаном есть, и в России есть планы всех захапіць. Она все жыццё мела такие планы всех вакол захапіць, вакол себе. Іншая справа, наколькі яны рэалістычныя, наколькі яны могуць ажыццявіцца. У заяве, дарэчы, якую СВР выпусціў пасля гэтай сустрэчы, то трэба сказаць, што КДБ, напрыклад, нічога не заяўляў. Там гучыць гаворка пра пагрозы з боку Захаду, пра тое, што Беларусь будзе разам з Расіяй адстойваць інтарэсы саюзнай дзяржавы, змагацца. І ўсё это гучыць акурат той час, калі Беларусь нармалізуе адносіны, ну, у нейкім там сэнсе са Злучанымі Штатамі, калі прадстаўнікі амерыканскія ў Менск прыязджаюць, калі нібыта Лукашенка хваліць Трампа. Чаму так адбываецца? І з другого боку Тэрталь з Нарышкіным у гэтай заяве палохаюць зноў Захадам. Ну, па-першае, так, я бы нават не ўбачыў тут нейкай вялікай супярэчнасці. Па-першае, пагроза Захаду — это такая константа логичная, которой белорусский народ кормит с 96-го года, и чтобы кто бы ее отменял. Покуль будет Захад, она не будет отменена. Она будет гучаць, может, больш ярко, менш ярко, как я казал, что были периоды нормализации адносінаў з Захадом. Але и тады казали, ну, мы з імі там супрацоўнічаем, але мы не забываем, что они на самой справе там наши вораги, соперники. Ну, карацей, это першае. А другое, як это супярэчыць з цяперашняй палітыкай Трампа. Пагроза Захаду наш ідзе не ад США для Беларусі, а наш ідзе ад беларускіх суседзяў, да? Польшча, Літва і гэтак далей, і там яшчэ астатнія.
Карацей, ну, калі Менск так заявляе, ён лічыць, што гэтым ён, ну, нічым, так сказать, перпендыкулярна Трампу не паступае. Паколькі, ну, Трамп, па-першае, далёка, па-другое, ну, колькі зараз мы бачым яго палітыцы рэчаў, якія, ну, і дэ-факта не аслабляюць НАТО, і то, што ён да Расіі так ставіцца, не так, як нам бы усім хацелася, умоўна скажем, нам хацелася б, каб ён Расію лічыў ворагам нумар адзін, а ён рознааддалена ставіцца як да Расіі, як да Украіны, нягледзячы на тое, што Расія гэта жорсткі і люты агрэсар, вот ён прыблізна да іх ставіцца аднолькава, каб яны памірылись. Хутчэй его только адно цікавіць, каб это было ў амерыканскіх інтарэсах. Так што калі афіцыйны Менск скажа пра пагрозу Захада, ён умоўна скажем, па-першае, Трамп ніколі не скажа, а пра што это вы, а па-другое, калі скажуць, то Менск адкажа, так мы ж не пра вас, а на каго вы падумалі, як тым знакамітым анекдоце пра Сталіна і Берію. Ну, вось, Віталь, ты казаў пару хвілін таму, што няма ніякіх прыкметаў, што не перасоўваюцца войскі, але з іншага боку ёсць ну, пэўныя ўскосныя такія, ну, не ведаюць доказы, але аргументы на карысць таго, што нешта все-таки адбываецца. Гэта хаця б тыя самыя заявы Лукашэнкі, который наўпрост кажа, што трэба рыхтавацца да вайны, навошта гаварыць, калі, напрыклад, такой падрыхтоўкі не павінна весіся і калі ўсё спакойна, там праверка бомбасховішчаў, пакупка рознымі райвыканкамамі бронекамізэлек, там у сотнях яна вымяраецца. Ну, некая прычына гэтага ёсць. Ці не? Ну, калі ўжо па сваёй волі ці не па сваёй волі беларуская ўлада вымушана разгортваць і разгойдваць гэтую ваенную, праваенную істэрыю, то трэба неяк, ну, і практычнымі дзеяннямі рэагаваць. Паколькі, ну, і Москва спытае, вот што вы рэальна робіце? Вот закупляем бронекамізэлькі для чыноўнікаў. Ну, не толькі чыноўнікаў, магчыма. Як это, конечно, дапаможа в патэнцыйнай рэальна ваенным канфлікце, цяжка сказаць, але вот мы нешта робім. Ну, сапраўды, ведаеце, все мае гэтыя разважанні сыходзяць з таго, што мы маем на сёння. А мы ж не ведаем, можа быць, на сёння ўжо Пуцін прыняў сапраўды нейкае рашэнне атакаваць там заходнія краіны. Калі пра гэта казаць, то это, безумоўна, толькі можна казаць пра краіны Балтыі. І сказаў Лукашэнку пра гэта. І ён рэальна пачынае рыхтавацца, ведаючы, што гэта будзе, хаця ну, ніякае рашэнне не бывае, каб яно ўжо было 100%, што яно будзе ажыццёўлена. Все ж можа павярнуцца так, што і на украінскім фронце будуць такія паразы ў Расіі, і ўнутры Расіі, і з эканомікай Расіі, што ім будзе, прабачце, не да нападу. Хаця бывае, в гісторыі мы ведаем, калі ну, краіна зведвала найгоршыя там эканамічныя крызісы, она якраз рэагавала на яго нападам. Але тут ну, ўжо свой рэйтынг нападам на Балтыю Пуцін не павялічыць. Ён все, што мог, павялічыў вайной з Украінай в свой час. Але цяпер мы бачым, як ёсць розныя лічбы, там супярэчлівыя, ну, але все згаджаюцца, што ён зніжаецца, адны кажуць, там ледзь не там до 60, другие кажуць, што яшчэ менш, але... 67, здаецца, ты маеш на увазе лічбу ВЦИОМ, которую апублікаваў. Да, да. Ёсць, конечно, пэўная стомленасць нават не ад вайны, ад таго, што пачынае пагаршацца і эканамічная сітуацыя. Уже столькі там хіба што это все за інтэрнэта. То есть вайна расейцам не перашкаджала, што 4 гады ідзе, а адключылі інтэрнэт. Скосна кажучы, можна казаць пра наступствы вайны. То, што і плацяць там менш тым так званым контрактнікам, тое, што і інтэрнэту там няма, соцсеткі розныя забараняюцца. Они ж нагода была забараніць іх менавіта таго, што вось это пытанне бяспекі, маўляў, летаюць украінскія дроны з-за гэтага інтэрнэту. Давайте отключим інтэрнэт. Вось. Ну, але народ все-таки до интернета привык, и до этих заходних платформ, где, коли в России заборонят YouTube, это же не то, что там глядачи некого российского дождя обурятся, а обурятся глядачи, которые глядят там, ну, фильмы, альбо сад-огород, альбо там некие рецепты кулинарные и так далее, альбо спортивные там навіны и падзеі и так далее. Так што в гэтым сэнсе, ну, то бок можа стварыцца сітуацыя, калі нават Расія хацела бы напасці, але просто не будзе ніякай фактычнай магчымасці это зрабіць. Віталь, ты сказаў слова гістэрыя адносна вось паводзінаў Лукашэнкі наконт этой вайны, але навошта гэта ўнутры яму патрэбна гэтая гістэрыя?
Ну, тут якраз больш празаічна. Тут якраз вот незалежна ад таго, будзе вайна ці не, а істэрыя патрэбна, да? Па-першае, каб трымаць народ в напружанні, па-другое, каб апраўдаваць далейшым чынам всялякія рэпрэсіі, которые, ну, як вы супраць улады, калі мы на мяжы вайны, а вы супраць улады. Па-трэцяе, ну, літаральна ж рэпрэсіі многія адбываюцца там па справе Гаюна і па іншых. Это за тое, што людзі нейкім чынам там выказывали падтрымку ўкраіне, ці реально дапамагалі ўкраіне сваімі там фоткамі, ці нават в соцсетках просто нешта выказвалі про Украіну. Вось. А паколькі сённяшняй Беларусі гэта вось ідзе заціск па ўсіх параметрах, я ўж не кажу про тое, што зараз можа будуць, ну, як мінімум адміністрацыйна караць, аль можа і сажаць на суткі за адмаўленне там, ну, жаданне раджаць, за прапаганду, як это они назвалі, прапаганду бездетности, там еще трансгендерность и гомосексуальность. Умоўно скажем, калі фармальна кажучы, і не то што фармальна, а з нашай беларускай практыкі, калі людзей сажаюць за нейкія негатыўныя словы пра сілавікоў, то калі нейкая жанчына скажа в соцсетках публічна «я не хочу ражаць», где гарантыя, што это не стане падставай пераследа? Для этого і прымаецца гэты, ну, змены ў закон. Это можа стаць падставай для таго, што ёй просто дадуць суткі альбо штраф просто за такие словы. Так что вось, ну, в рамках такой всеагульнай лінії на далейшае пазбаўленне беларусаў сваіх канстытуцыйных правоў, права на выказванне, то гэта ваенная істэрыя, яна якраз вельмі прыкладваецца да такой агульнай, скажем, лініі. Яна, ну, самае апраўданне заўсёды, калі там радзіма рыхтуецца воеваць, а вы там штосьці выказваеце, все гэта ідзе на шкоду радзіме. Яшчэ одно пытанне па гэтай тэматыцы, бо яшчэ іншую тэму хацеў бы свой закрануць. Ці ёсць чаго баяцца і чаму хвалявацца грамадству ўнутры Беларусі ў сувязі з гэтай гістэрыяй і ўсімі гэтымі або там сустрэчамі, або заявамі, которые зараз, ну, яны як бы набываюць некую новую такую дынаміку? Ну, конечно, бояться и хвалявацца можна. Ведаеце, ну, ад пачатку вайны Расіі супраць краіны было, ну, перакананне ў большасці людзей як внутры Беларусі, так і па-за межамі, што вот Беларусь, Путін загадае, Беларусь вступіць у вайну, маецца на ўвазе непасрэдна беларускія войскі. Я памятаю, в одной из моих программ, там двубой на Белсате, было голосование, 80% голосовали за того удельника, який заявлял, это было осенью 22-го, что Беларусь вступіць вайну. Я тады, ну, як даючы нейкія каментарыі ці выказваючы сваё меркаванне ў соцсетках, весь час гаварыў, што я лічу, што гэтага не адбудзецца. Гэта настолькі палітычная смерць для Лукашэнкі, што ён на гэта не пойдзе. Негледзячы на тое, што я адчуваў, што я в меншасці в той самай, которая 20%, но я гэта паўтараў, гаварыў, але, ну, уже на момант вот там 25-го года гэта было уже абсалютна мейнстрим, все былі уже ўпэўнены, пытанне ўвогуле было закрылася. Было зачинено, что да, белорусские войски не вступят. Лукашенко от этого отбился, доказал Путину, что это не потребно, доказал Путину, что это будет шкодно и тым, тому не. Зараз знову это починається под вот новых уже обставинах. Вот. Ну, по-ранейшему я, ну, скажем, застаюся прихильником той рациональной и логичной думки, что вступление белорусских войск в войну супраць Украины, супраць там нейкіх іншых краінаў на баку, ну, непасрэдна не можа быць, не павінна быць. Вот Лукашенко павінен адчуваць, што гэта для яго адны мінусы, і павінен умець даказаць гэта Пуціну, гаварыць яму, што гэта не патрэбна. Вось пакуль застаюся пры гэтым меркаванні, але все можа мяняцца. А беларускам грамадству так трэба хвалявацца менавіта з таго пункту гледжання, пра што я і казаў, што пад уплывам гэтай, ну, скажем, псевдаваеннай рыторыкі, агітацыі улада, ну, робіць это падставы, каб яшчэ больш заціскаць усе праявы жыцця, заціскаць правы, каб таксама пад уплывам вось таго, што мы на мяжы вайны рабіць нейкія рэчы, якія не робяцца, умоўна скажем, у мірным жыцці, можа быць больш жорсткія ці заклікі на гэтыя ваенныя зборы. Уже былі паведамленні, што мінулы раз там у людзей літаральна не пыталіся і не далі ім там падумаць, і в той жа дзень забіралі. Ці у некаторых былі падставы, што быць вызваленым ад гэтых збораў, то цяпер гэта не будзе ўлічвацца. Ну, калі людзі бяспраўныя, то як ты можаш там ад ваенных збораў вызваліцца? Так што ўсё гэта вось то, пра што непасрэдна ўплывае на палітычную грамадскую сітуацыю ў Беларусі. Это не проста рыторыка.
Я нагадаю нашим глядачам, што ў эфіры Пік Свабоды з намі Віталь Цыганко, мяне зовут Дмітрий Гурневіч. Мы працягваем наше выданне і зараз зменім тэму, пагаворым пра унутры беларускія падзеі. Падзея унутрыбеларуская адбываецца за мяжой, датычная на каардынацыйныя рады, которые робяцца для беларусаў беларусамі. 11 і 17 траўня маюць адбыцца чарговыя выбары ў гэты орган, каардынацыйную раду 4-го склікання. Зарэгістравана 9 спісаў, агулам на 80 месцаў прэтэндуе 174 асобы. Святлана Ціхановская заклікала галасаваць на гэтых выбарах, як яна сказала, у пляцоўку, дзе беларусы могуць уплываць на агульныя рашэнні і будучыню краіны. Давайте паглядзім кароткі фрагмент гэтага звароту. Я часта чую крытыку, і гэта нармальна. Мы ўсе хочам лепшага. Але я за гэты час зразумела адну простую рэч. Змены нараджаюцца там, дзе ёсць удзел. Не звонку, а знутры. Беларусь будуецца ў кожным рашэнні, у кожным выбары. І Каардынацыйная рада будзе такой, якой мы яе зробім. І цяпер на гэтым этапе выбарчай кампаніі асабліва важна не спяшацца, а уважліва пазнаёміцца са спісамі, з людзьмі, якія ідуць у Каардынацыйную раду, і са зместам іх праграмаў. Бо свядомы выбар пачынаецца з разумення. Чым больш мы ведаем, за каго і за што галасуем, тым мацнейшай будзе наша агульная пазіцыя. Віталь, як ты ацэньваеш гэтыя выбары ў каардынацыйную раду? Ці гэта нейкі рэальны сімвалічны палітычны інструмент, ці ўсё ж такі сімвалічны акт? Ну, ось тут Светлана Тихановская казала про критику. Я бы так сказал, что то, что я скажу, это не будет критика, это будет констатацией некой, ну, скажем, конкретной исторической ситуации, в якой зараз мы находимся. Я, безумовно, ты бачил, в одном из дописов процитовал с книги американского, ну, аналитика и историка Артура Шлезингера, довольно вядомая книга, давно я читал, про цикл американской истории, где он спробовал американскую историю менавіта анализовать с пункту гледжання таких циклов поменьше, скажем, консерватизмом и большей революцийностью, имкнению до змену, и с другого боку поменьше циклами такого активного утягивания в международные справы и циклами такого изоляционизма, які так само присутнічали в американской истории. Ну, так вось і от така цитата була, що часом люди вже після певного моменту вони стамляються весь час відгукатися на пригожі заклики, стамляються кидати свої намагання для громадських змінів, коли вони не бачать великих плёну від своєї діяльності, коли вони розуміють, що зараз така історична ситуація, що плёну нема. Ну, от таким речище, це приблизно представавши гэтую цитату, я сказал, это приблизно то, в якой ситуации мы находимся зараз, ну, в дадзеным аспекте с нашей координаційной радой. Безумовно, ідзе пэўная дэпалітызацыя нават тых беларусаў, якія жывуць за межамі Беларусі, якія вымушаны былі з'ехаць. Ну, кажуць слово «міграцыя», я не люблю это уживать слово, паколькі часам міграцыя — это люди, калі добраахвотна выязджаюць. Я вот себе ніколі не называю там иммигрантом, паколькі, ну, я просто часова выехал з Беларусі, пакуль там рэпрэсіі і пакуль мне там пагражае адкрытая крымінальная справа і гэтак далей. То бок, гэта ўжо справа в дэфініцыях, это дробязь, але сэнс тым, што вот у гэтым асяроддзі, якое прымала актыўны ўдзел в палітычным жыцці, ідуць такія працэсы, ну, пэўнай дэпалітызацыі, скажем, знешняй. Людзі внутрі застаюцца вельмі палітызаванымі, просто яны менш прымаюць удзел в розных імпрэзах, акцыях. Мы бачым, як там зніжаецца колькасць людзей, якія выходзілі 25 сакавіка. Все это абсолютно не радуе, все это абсолютно, ну, сумная констатацыя, але это констатацыя. І больш за тое, гэтага можна было прадбачыць. Я там приблизно это прогнозовал в 2021 году, но я казал про Славу Тихановскую, что ее, что бы она ни робила, ее некий рейтинг, ее будет понижаться, ставление до ее будет все больше критичным. Там, это так само такая объективная речь, якая мало залежить от ее дзейнасці і ад яе рэальных поспехаў, якіх, ну, намного больш, чым можна было бы уявіць з тым жа там 21 годзе, ну, перш за ўсё на замежна-палітычнай арене. Так што это вось такая сітуацыя зараз гістарычная. З другого боку, ну, я абсалютна застаюсь прыхільнікам, што координацыйная рада нам патрэбная.
патрэбная не толькі як такі протапарламент, як такі правобраз будучых дэмакратычных выбараў, якіх Беларусі не было з 95-го года. Тут мы хоць вот трэніруемся на гэтай даволі свабоднай там платформе, маецца на ўвазе, вот хоць і людзей не шмат, але ўсё адбываецца як у дарослых. Там ёсць фракцыі, ёсць розныя платформы, ёсць розныя праграмы, з якімі Віталій, але ці не імітацыя гэта, таму што людзі ствараюць уражанне парламента і ні на што не ўплываюць. Ну, парламент хоць на нешта ўплывае нават у Беларусі, ён фармальна галасуе за нешта, а тут невядома, навошта гэта людзі сустракаюцца. Ну, люди так многие в Беларуси думают. Наконт того, кто больше уплываў, Палата прадстаўнікоў альбо Координаційная рада. Паколькі Палата прадстаўнікоў, ну, это чисто націсканне на кнопочки, там неважно, кто там ёсць. Калі там нехта націсне супраць, завтра... Ну, почекай, там адбываюцца все равно некія працы, папраўкі некія ўносяць. Як бы там не было фармальна, штосьці там яны робяць. Ясна, што гэта не палітычная барацьба жывая. Нет, все им спускает администрация президента, они эти поправки вносят. Они никакой не самостоятельности, это абсолютно... А вот Координаційная рада, она удельничает в разных международных структурах, где представляет демократичную Беларусь. В этом сенсе как раз я не только как некий сапраўды правобраз и некая песочница, где можно гуляться выборы в демократию. Это, конечно, один аспект. И другой, все-таки есть певная международная функция. И зараз, когда подчас этих, ну, скажем, вот агітацыі розныя прадстаўнікі Координаційнай рады, признаюсь, я не так актыўна сачу за гэтым, ну, все-таки ёсць такое дастаткова скептычнае стаўленне, але яны прадстаўляюць свае канкрэтныя справы, дзе яны там в Еўрапарламенце што-то спрабавалі працоўнасць. Конечно, в асноўным гэта займаецца офіс Ціхановскай, але по своей линии, умовно скажем, выканаўчая ўлада, а лінія, умовно скажем, законодаўчая ўлада, Координаційная рада таксама сустракаецца в Еўрапарламенце. Віталь, ну вот законодаўча, што Координаційная рада зрабіла на законодаўчым узроўні? Вось ты ведаеш нешта, напрыклад, што можна сказаць, як галоўны здабытак за 5 гадоў? Спрабавалі там, яны, ну, вот это якраз трэба пытацца лепш у сяброў Координаційнай рады. Вось, я признаюсь тут, ну, это самое, может быть, крыўнае пытанне, калі задаюць ім, былым тым, хто был в мінулым складзе, задаюць зараз. Сапраўды, на это часам, ну, няма чаго вельмі так уж яркага адказаць. Конечно, яны прыводзяць там кучу пунктаў, дзе яны былі, што яны падымалі, якія пытанні, ну, але все-таки выніковасць это, конечно, адносная. І все ж это я разумею, але, ну, вот што сказаць, все, разыходзімся і все. В дадзеным выпадку гэта не будзе прагматычным і рацыянальным крокам. Не, магчыма каналізаваць энергію, магчымасці, веды, адвагу гэтых людзей у нешта больш стваральнае, а не гэта. Таму што застаецца па выніку ад папярэдняй складу Координаційнай рады? Скандал з Анжэлікай Мельнікавай, который мы ведаем, там кожныя некалькі тыдняў ці месяцаў узнікае інфармацыя, што она ўжо нібыта ў Менску. І, дарэчы, як ты сам лічыш, гэта можа быць неяк звязана з тым, што 11-17 траўня маюць адбыцца выбары? Безумоўна, звязана, і гэта якраз кажа пра тое, калі мы кажам, Координаційная рада нікому не патрэбна, ні на што не ўплывае, бац, а ўладам, а менскаму рэжыму она вельмі патрэбна, яны вам колькі прытрымаюць, яны засылаюць агентаў, яны тых людзей, которые зараз в міграцыі таксама, ну, колькі мы бачым паведамленняў в соцсетках, запрашаюць стаць агентамі, паведамляць інфармацыю. Здавалася, ну, што вы уже плюеце на этих беглых, як вы іх называеце? Што яны, калі яны нічога не вырашаюць, чым яны вам перашкаджаюць? Займіцесь там, не ведаю, чым заўгодна, падыманнем эканомікі, калі можа вас атрымаецца этими комплексами жывёлагадоўчымі, которые у вас там коровы дохнуць. Они вот займаюцца, КДБ только этим занимается, что оппозиция за межой. Подсылая там агентаў, ці робіць людзей агент, мы не ведаем, што там было дакладна з Мельнікавай, в сэнсе, які момант гэта адбылося. Вось, это кажа, як ім это важна, сачыць за этим, што там адбываецца, перашкаджаць, ладзіць, пагражаць. Яны ж весь час кожным людзям, якія хочуць выйти там нават на нейкі, ну, не ведаю, просто урачысты мітынг, як 25 сакавіка, пагражаюць, што там забяруць кватэру, будуць хадзіць да сваякоў, дарэчы, і ходзяць жа, і да сваякоў рэальна пагражаюць, ну, хаця бы нервіруюць іх і гэтак далей. Так што улада вось чамусьці в гэтым сваімі дзеяннямі яна менавіта падкрэслівае значнасць Координаційнай рады і офіса Ціхановскай тым, што так зацята з імі змагаецца.
Ну, улада змагаецца з кожнай праявай нязгоды, і з крымінальнай справы заводзіцца на самых розных людзей, ну, у тым ліку на членаў Коордынацыйнай рады. І, Віталій, яшчэ апошняе пытанне. А ці можа Коордынацыйная рада і зараз гэтыя выбары мець нейкі все-таки уплыў практычны на сітуацыю ў Беларусі? Ну, на ситуацию в Беларуси навряд ці. Это ж такі адказ відавочны. Ситуация только внутри демократычных силаў, калі пэўны момант, ну, чаму некаторыя самыя магутныя, самыя вядомыя палітыкі не пайшлі на гэтыя выбары, Коордынацыйную раду. Ну, прынамсі, сыходзім з таго, ёсць вядомае даследаванне, як яны прадстаўлены ў сацыяльных сетках, наколькі папулярны. Маюць на ўвазе і Калеснікава, і Бабарыка. Вось, ну і, дарэчы, не толькі яны, Северынец, Дашкевіч, там, Лесь Біляцкі, па розных прычынах, но вот многія вядомыя людзі, якія мелі такую магчымасць фармальную, яны не пайшлі на выбары Коордынацыйную раду. Это значыць, што яны сапраўды не бачаць там вялікіх палітычных перспектываў, яны не бачаць там, што нам можа нешта змяніць і зрабіць, і не бачаць сваёй, ну, скажем, нейкай палітычнай зацікаўленасці, выгады, інтарэсу, каб там удзельнічаць, і што гэта ім нешта прынясе ў палітычным і, можа быць, в медыйным сэнсе. Так што гэта таксама кажа пра тое, на якім узроўні зараз адбываецца. Ну, а калі я сказаў адназначна, што на сітуацыю Беларусі она не можа ўплываць, она можа ўплываць на сітуацыю ўнутры дэмакратычных сіл. У нейкі момант, ну, асабліва на мінулых выбарах, было ўяўленне, што там могуць прыйсці сілы, которые будуць крытыкаваць і перашкаджаць Ціхановскай. Ну, мне здаецца, зараз яшчэ больш яна будзе такая чыстая новая складка Коордынацыйнай рады, ну, раблю чарговый, так сказать, прогноз, что там все-таки пераможа вот тая фракция, которую узначальвае Латушка, и іншыя союзные до его фракции, и то бок яна стане таким, ну, таким парламентом, который будзе ва всім падтрымліваць Ціхановскую. Палаты прадстаўнікоў, як ты казаў на пачатку, так? Ну, ладно, это ты сказал, не я. Не, я не казал про палату представников. Я не хочу до такого уровня, так сказать, иронии опускаться в бок Коордынацыйнай рады. Але, ну, с одного боку, гэта, каб было больш там апануючых людзей, это было б цікавей. Можа, і больш прыцягнула б увагі да выбараў, там больш людзей прагаласавала б. З іншого боку, ну, в практычнай дзейнасці, можа, і добра будзе, калі та Коордынацыйная рада будзе, ну, скажем, нейкім чынам стратэгічна падтрымліваць дзеянні офіса Ціхановскай. Не бачу тут ніякай трагедыі. Дзякую, вялікі Віталь. Я нагадаю, што маім госцем сёння быў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Гэта «Пік Свабоды». Для вас у празе працую я, Дмітрий Гурневіч. Заставайцеся разам з намі. А мы пераходзім да нашай чарговай тэмы. Парэшткі вялікага князя Вітаўта могуць знаходзіцца ў віленскай архікатедры. Пра гэта на прэс-канферэнцыі ў Сейме Літвы паведаміў даследчык Саўлюс Подзерыс, які раней займаўся пошукам каралеўскіх інсігніяў у гэтай жа катэдры. Паводле яго, парэшткі князя Вітаўта, імаверна, і цяпер знаходзяцца ў сталічнай святыні. І пра гэта я сёння пагавару з гісторыкам Сергеем Абламейкам. Прывітанне, Сергей. Добрый дзень, Дмитрий. Сергей, наколькі сур'ёзна ўвогуле, на ваш погляд, выглядае вот гіпотэза літоўскага даследчыка Саўлюса Подзерыса пра тое, што парэшткі Вітаўта могуць быць у віленскай катэдры? Дастаткова сур'ёзна, бо мы ведаем, што вялікі князь Вітаўт быў пахаваны адразу пасля смерці ў 1430 годзе у віленскай катэдры, і проста сам помнік гэтай касцёл меў вельмі складаную гісторыю. Там были разбурения этой дольней частки, были поводки, которые разбурали. Пасля тому в сярэдзіне 17 стагоддзя гаспадарілі расейцы, калі Вільня была некалькі гадоў акупаваная. Так што яго парэшткі былі страчаны. Але мы дакладна не ведаем, ці не былі яны там пахаваныя ў суседняй крыпце, як вот сцвярджае гэты даследчык. Так што цалкам верагодна, што яны там дагэтуль знаходзяцца. Это цалкам верагодна. І гэта як бы можна даказаць праз ДНК-даследаванні. Наколькі гэта рэалістычна? Ну, мы уявім, што гэта чалавек, который жыў там, не ведаю, 700-600 гадоў таму. Реально, конечно, реально, тому што і сам ён, гэты даследчык, літоўскі гісторык, згадвае чамусьці праваслаўных Гедзімінавічаў, якія пахаваныя ў Кіеўскім Сафійскім саборы. А это
сапраўды трэба ведаць, што вялікая частка Гедзімінавічаў з 14 стагоддзя вызнавала праваслаўе. Это былі і полацкі князь, і пскоўскі князь, і Алелькавічы. Так што это цалкам магчыма. Генетыка навука такая, генетыкі праходзяць наогул у тысячагоддзі і дзесяткі тысячагоддзяў назад, шукаючы сляды і паходжанне, вызначаючы паходжанне сучасных людзей. Так што некіх 600 гадоў тут 700 это не праблема, это магчыма. Давайте паговорым увогуле пра значэнне Вітаўта для беларускай гісторыі, таму што зразумела, што ў падручніках па гісторыі беларускай, прынамсі па тых, па якіх я вучыўся ў 90-х гадах, Вітаўт гэта быў такой ключавой фігурай ВКЛ. Навука развіваецца, гісторыя ў тым ліку. Все ж такі, кім ён быў для беларускай гісторыі? Дзяржаўным дзеячам Вяліккняства літоўскага, літоўскім князем ці нейкім рэгіянальным дзеячам? Як вы яго ўспрымаеце? Вітаўт быў вялікім князем літоўскім, валадаром гэтай даволі вялікай дзяржавы, нашай супольнай дзяржавы з продкамі сучасных літоўцаў. Это была дзяржава продкаў сучасных беларусаў таксама. Я яшчэ скажу, магчыма, пазней пра гэта. Але так ці іначай, гэта постаць, я б сказаў, ва ўсходняй Еўропе беспрэцэдэнтная. І яго пачалі ўжо ў 16 стагоддзі называць вялікім. Настолькі былі вялікія яго дасягненні як дзяржаўнага дзеяча Вялікае княства Літоўска. А ці ёсць некае адрозненне паміж наратывамі, напрыклад, літоўскім сучасным і беларускім у адносінах да князя Вітаўта? Несумненна, мы, на жаль, маем праблемы з літоўскімі гісторыкамі, а цяпер і з літоўскімі палітыкамі. Я думаю, это адбылося праз укіды нашых непрыяцеляў. Гэта пагаршэнне стаўлення да беларускага гістарычнага наратыву, якое назіраецца апошнія 2 гады ці 3 у Літве у сувязі з гэтым ліцвінізмам. Тое, што мы павінны ведаць, па-першае, што кожная краіна павінна мець прынамсі 2 наратывы гістарычныя. Адзін наратыў гістарычны павінен быць папулярны. Это спрошчаная версія гісторыі, якая, аднак, грунтуецца на гістарычных фактах. Яна выкладаецца ў школьных падручніках і ўсё. І ў іншых такіх падобных крыніцах. Іншы гістарычны наратыў могуць развіваць прафесійныя гісторыкі і інтэлектуалы адной ці іншай нацыі ці другой нацыі. Там могуць быць нейкія закіды да канкрэтнага персанажа, у тым ліку да Вітаўта. Але так ці іначай ён кіраваў Вялікім княствам літоўскім у часы найвялікшай магутнасці гэтай дзяржавы. Мы, беларусы, павінны ведаць, што у сярэдзіне 13 стагоддзя, калі ўзнікла гэтая дзяржава, частка тэрыторыі сучаснай Беларусі была інтэгральнай часткай ужо гэтага першага ранняга ўтварення. Яно складалася з 3 земляў. Вялікае княства Літоўскае ў сярэдзіне 13 стагоддзя. З літоўскай зямлі, якая займала 64 000 квадратных кіламетраў, з жамойскай зямлі, якая займала 27 000 квадратных кіламетраў, і 23 000 квадратных кіламетраў складала Наваградская зямля, Новагародская зямля. Але ў наступным стагоддзі, у 14-м, калі Гедзімін фактычна стварыў Вялікае княства Літоўскае, славянскія землі ўжо складалі 2/3 гэтай дзяржавы. І цікава, што вы разумееце, мы, беларусы, павінны называць Вялікае княства Літоўскае супольнай дзяржавай продкаў сучасных літоўцаў і продкаў сучасных беларусаў. Вітаўт адыграў выключную ролю у захаванні незалежнасці Вялікае княства Літоўскага пасля Крэўскай уніі, калі было абвешчана пра злучэнне з Польшчай.
Ён пачаў супраціўленне, пачаў вайну з Ягайлам, і ў выніку востраўскага пагаднення 1392 году удалося адстояць яму незалежнасць Вялікае княства Літоўскага. І ён да сваёй смерці ў 1430 годзе небывала ўмацаваў гэтую дзяржаву. Глядзіце, сённяшняя тэрыторыя Беларусі складае 207 тысяч квадратных кіламетраў. У 20-е гады 15 стагоддзя, апошняе дзесяцігоддзе кіравання Вітаўта, Вялікае княства Літоўскае налічвала 687 тысяч квадратных кіламетраў. І працэнтна это выглядала так, што тэрыторыя Балтская сучаснай Літвы складала 10% этой дзяржавы. Тэрыторыя Украіны 33% этой дзяржавы. А тэрыторыя Беларусі сучаснай 30%, але Беларусі ў яе этнаграфічных межах з Падляссям і Смаленшчынай 38%. Так што ён пашырыў, ён дайшоў да Чырвонага мора. І, разумеецца, то есть это неверагодна. І вот галоўныя заслугі, ён умацаваў гэтую дзяржаву, адстаяў яе незалежнасць і пачаў яе кансалідацыю. Ну, а калі вы спытаеце мне пасля пра нейкія закіды, якія да яго могуць быць, я таксама могу так я адразу спытаюся пра тыя закіды. Чаму ён таксама, можа, не ведаю, не для ўсіх такі адназначны герой беларускай гісторыі. Я просто таксама нагадаю, што ў Беларусі ёсць, напрыклад, помнікі Альгерду ў Віцебску, ёсць Гедзіміну помнік, здаецца, ў Лідзе, так? Але Вітаўту помніку, ну, паміж там, калі не браць невялікія нейкія скульптуры драўляныя, я ведаю, яны ёсць у розных там, ну, прынамсі, у горадні была да некаторага часу, здаецца, і прыбралі пасля 20-го года. Но Вітаўту няма такога вялікага помніку. Я нічога не чуў пра прэтэнзіі да Вітаўта з боку афіцыйных беларускіх гісторыкаў або дзяржаўнай улады. Сам я толькі трошечку стрымана стаўлюся да яго як беларускі інтэлектуал, які рэфлексуе на тыя тэмы, часам думаючы пра 14 пачатак 15 стагоддзя. От глядзіце, калі пасля стваральніка фактычнага дзяржавы Гедзіміна кіраваў Альгерд, ён кіраваў разам пасля яго смерці, пасля смерці Гедзіміна сталі кіраваць Альгерд і Кейстут, яго сыны. Вялікім князем быў Альгерд, але ён адказваў за ўсходнюю частку, Віленскую, а Кейстут адказваў за заходнюю частку, Троцкую. Абапіраўся на яе, на тую заходнюю частку. І Вітаўт, калі змагаўся з Ягайлам пасля смерці Альгерда за за пасад вялікага князя, ён змагаўся. Это было ў 80-е гады 14 стагоддзя. І калі гэтая барацьба скончылася, яны заключілі востраўскае пагадненне 1392 года. І вот я некалі пацікавіўся спісам тых, хто падпісаў баярства Вітаўта. Там не было ніводнага славянскага імя. Там было некалькі дзясяткаў балцкіх баяраў, продкаў сучасных літоўцаў. Ну, а при тым, што ў троцкую палову, ну, у віленскую палову ўваходзіў Полацк, Менск, Віцебск, ну, і іншыя ўсходнія землі. А ў троцкую палову ўваходзіла Горадня, Наваградак, Слонім, Ваўкавыск, Берасце, Камянец. Але з Вітаўтам падпісалі толькі вот балцы з паходжання. Так што ён абапіраўся, бачыце, да, ён больш быў, ну, разам з тым ён спаліў гэтыя трокі, разам з крыжакамі, жмуць аддаваў ім шмат разоў. Ну, так што это все супярэчліва, але это такое капанне, чыстаплюйства гістарычна. А ў прынцыпе, гэта гістарычная постаць, вялікі валадар, якога ўжо сучаснікі называлі такім. Так, ну, это акадэмічная спрэчка, можна знаходзіць нейкія супярэчнасці, але калі ўявіць, спадар Сергей, што Подзеры Саўлюс дакажа, што гэта ўсё ж такі Вітаўт пахаваны ў катедры Віленскай, што будзе абвешчана пра перазахаванне згодна паводле нейкага канону, як, ну, амаль што караля Вялікае княства Літоўскага, перапахаваць Вітаўта.
Вы былі на перапахаванні парэштку Каліноўскага. Я вас сам там бачыў. Ці вы паедзеце ў Вільню, напрыклад, на перазахаванне Вітаўта? Ці гэта павінна быць для беларусаў такая урачыстасць, ну, прынамсі, роўная пахаванню Каліноўскага? Прынамсі, я б хацеў, каб тыя беларусы, якія жывуць у Вільні, прыйшлі туды з нацыянальнымі сцягамі. І мне б хацелася, каб там была прысутная Святлана Ціханаўская у выпадку, калі яна атрымае запрашэнне на гэтую цырымонію. Просто цяпер вот не лепшыя часы, і мы павінны адстойваць свой погляд на гісторыю Вялікага княства Літоўскага. Гэта і наша гісторыя таксама. І бачыце, за апошнія некалькі гадоў я сам рабіў інтэрв'ю з літоўскімі гісторыкамі, з прафесарам Бумблаўскасам, з прафесарам Нікжентайцісам, і яны казалі, што так, окей, з 16 стагоддзя Вялікае княства Літоўскае гэта літоўска-беларуская дзяржава. А вот до 16 стагоддзя гэта была літоўская дзяржава. Так кажуць нашы літоўскія калегі сучасныя. Але мы бачым, што і суадносіны, і дзяржаўныя, юрыдычныя прававыя традыцыі, наогул дзяржаўныя інстытуты, гэта все было славянскае. Мова ўжывалася, ўжо ў 15 стагоддзі канцылярыя ўжывала старабеларускую мову. Літоўцы робяць націск на лацінскую, але это у кантакта з ордэнам, а ў прынцыпе ўжывалася. Так што трэба прызнаваць рэчы, гэта была ад самага пачатку сумесная дзяржава. І вот этая вот спрэчка, якая ўзнікла ў апошнія гады, літоўцы, раптам палітыкі сталі гаварыць, што беларусы крадуць у іх гісторыю. Вот яна можа ускладніць гэтую сітуацыю. Можа быць, і беларускія афіцыйныя прадстаўнікі могуць і не атрымаць такого запрашэння. Это будзе вартае жалю. Вельмі шкада, калі так адбудзецца. Беларусы павінны там прысутнічаць. Я б сказаў так, што беларусы сёння павінны па-сяброўску, добразычліва і па-брацку пастарацца патлумачыць літоўцам, не толькі літоўскім палітыкам, але літоўскім інтэлектуалам, што мы рэпрэзентуем другі бок, іншы бок нашай супольнай сумеснай гісторыі, пра якую літоўцы сёння або не ведаюць, або не хочуць ведаць. Мы ні ў якім выпадку не крадзем літоўскую гісторыю, але мы з самага пачатку існавання гэтай дзяржавы былі там прысутныя і вельмі моцна. А вось пра 16 стагоддзя, як казалі калегі літоўскія, што эта дзяржава была ўжо беларуска-літоўская, так тут, канешне, ўжо не паспрачаешся, бо пасля Люблінскай тэрыторыя сучаснай Беларусі стала складаць 77% тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, а тэрыторыя сучаснай Літвы 23%. Дзякуй вялікі, Сергей. Тэхнічныя складанасці нам перашкодзілі напрыканцы размовы завершыць гэта так, як бы мы хацелі, але думку Сергея Бламейкі, гісторыка ў эфіры Радыё Свабода, мы пачулі пра супольную беларуска-літоўскую дзяржаву, дакладней продкаў сучасных беларусаў і літоўцаў. Я таксама нагадаю, што на наступным тыдні ў нашым эфіры будзе гутарка з літоўскім даследчыкам, які менавіта і шукае парэшткі князя Вітаўта, Саўлюсам Подзерсам. Глядзіце яе на канале Свабода Прэміум. А сёння для вас у празе працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Калі ласка, ставце лайкі пад гэтым відэа, пішыце свае каментары, пажаданні, пытанні, заўвагі, падпісвайцеся на наш канал, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Заставайцеся разам са Свабодай.